Іх пераследуюць, затрымліваюць, застрашваюць і ўжо нават складаюць на іх пратаколы. Але яны не спыняюцца, актыўныя беларусы з розных мясцовасцяў краіны збіраюць подпісы і пратэстуюць супраць дэкрэту аб дармаедстве. Гамяльчук Дмітрый Сабураў таксама пайшоў да людзей, размаўляе, запісвае на відэа ды выкладае ў інтэрнэце на сваім YouTube-канале. Перад камерою голас бяруць людзі розных прафесіяў і ўзросту, не хаваюць абурэння і наракаюць на заробкі. Маршы недармаедаў маюць адбыцца ў рэгіёнах і сталіцы. Апазіцыйныя сілы рыхтуюцца і заклікаюць беларусаў выйсці на пратэст. Дмітрый Сабураў, арганізатар збору подпісаў з Гомлю, з намі на сувязі. Добры вечар. Добрый вечер. Спадару Дмітрый, як праходзіць збор подпісаў? Бачым таксама, вось у нас на інтэрнэт-старонцы з'явілася відэо, што вам сёння пагражалі нават КДБ. Да, сбор подписей проходит очень активно. Люди отзываются, сами приходят, видят объявления в соцсетях, приезжают со всего города и даже с прилежащих деревень. А сегодня, да, администрация, это впервые за неделю, подошел охранник, сказал, что нужно согласовывать с администрацией. Я поднялся к ним в кабинет. Она отказалась что-либо объяснять, отказалась на камеру говорить. И в итоге сказала, что, ну, если мы не уйдем, то она вызовет КГБ, потому что мы собираем незаконно тут подписи. Ну, якобы не санкционированно. Жанчына вам пагражала КДБ, але ці самыя сілавікі нейкім чынам пагражалі, бо мы ведаем, за адным з актывістаў з Гомлю сочаць. Ну, мне нет, силовики сами нет, пока еще, но я думаю, что это не за горами. А як паўстала ваша ініцыятыва? Вы ў нейкай партыі, арганізацыі ці самі па сабе вырашылі рабіць гэтую справу? Нет, я сам по себе это принял решение такое. Я не состою ни в какой организации, ни в какой партии. Просто это уже предел на самом деле. Ну, это практически декрет о рабстве. Але Если тыя я не людзі, работаю, меня принуждают платить. Тыя людзі, з якімі вы размаўляеце пра гэты дэкрэт, яны гатовыя да актыўных пратэстаў ці толькі ставяць подпісы? Некоторые просто ставят подписи. Есть часть, их очень мало, которая говорит, что не-не-не, мы согласны с декретом. Ну, их очень мало на самом деле. А есть даже такие, которые говорят: «Оставьте мне свой номер, я приду на митинг, на марш». Даже один из афганцев, бывших воинов-интернационалистов, говорит: «Я повешу медали и приду на марш, скажите, где это будет». Вось вы, спадар Дмітрый, такі шараговы грамадзянін, жыхар Гомлю, як кожны, па сутнасці кожны, па вашаму прыкладу, можа пайсці збіраць гэтыя подпісы. Але ці не атрымоўваецца у нас у Беларусі так, што мы прыглядаемся, каб нехта за нас зрабіў нашу справу? Ну да, наверное, вот большинство таких, но мне, вы знаете, очень радует, мне многие люди пишут, я им кидаю бланки, образцы, они распечатывают, начинают собирать, не только в Гомеле, а вообще по всей Беларуси, то есть есть активисты. Но многие просто благодарят, что да, вот, ну, мы сами ленимся, хорошо, что кто-то это делает. А як пераканаць людзей, каб перасталі ленавацца, каб перамаглі страх, каб выйшлі і пайшлі адстойваць свае правы? Наверное, в первую очередь своим примером. Вот, наверное, ради этого я и канал на Ютубе сделал, чтобы люди видели, что на самом деле, ну, ничего страшного нету, нужно отстаивать свои права. А То есть таксама только вось своим примером. на вашым прыкладзе, пад вашымі гэтымі матэрыяламі я чытаў сёння каментары на Ютубе, і там адзін з гэтых каментароў гаворыць пра тое, што пакінь, хлопец, свой кантакт некаму, каб хтосьці выкладваў гэтае відэо, бо хутка затрымаюць і не дадуць далей працаваць. Да, я прочитал этот контакт, поблагодарил ребят. Ну и знаете, да, всякое может случиться, но если кто-то будет продолжать, это уже дает какую-то надежду. Але ці вы працуеце толькі ў Гомлі ці таксама у меншых гарадах навокал, у вёсках, магчыма? Нет, и только в Гомеле у меня по времени, я сам рабочий человек, ну, я работаю и в свободное время занимаюсь этой общественной деятельностью, как бы сказать. А вы працоўны чалавек, і асабіста атрымоўваецца, што гэты дэкрэт вас не закранае, вам не трэба плаціць падатак. Он не затрагивает меня в прошлом году и в этом, потому что я индивидуальный предприниматель, и я оформился год назад. Вот. В 2015 он меня затронул. І вось Я не мог устроиться никуда. Гэта такая салідарнасць з вашага боку атрымоўваецца? Солидарность, в смысле терпимость. Это, калі салідарнасць, то да чаго? Ну, я не знаю, не понял до конца вопрос, если честно. С чем солидарность? Бо дзеля Согласна. чаго вы гэта робіце? Бо вам па сутнасці нічога не пагражае, не трэба плаціць падатку. Нет, мне за 2015 год нужно платить налог. За следующий уже не нужно будет. Но на самом деле, вот по-честному, да, сначала это задело меня, и вот с этого все и началось. Но как бы, да, стоит признать, что это личная как бы такая претензия у меня есть. А чаму вось, на вашу думку, улады павінны вас паслухаць і адмяніць гэты дэкрэт? Ну, потому что, скорее всего, это вот нам, как по моему мнению, это приведет к каким-то волнениям очень сильным в стране. Думаеце, што беларусы ўжо Народ, саспелі дзеля таго, каб актыўна пратэставаць? Как я вот за 1,5 недели увидел, что народ созрел и просыпается, да. Не хотят ни в коем случае там, ну, не платить и готовы выходить, готовы что-то делать. Ну, потому что это на самом деле закон против человека. Ну і супраць канстытуцыі, безумоўна, базавых вартасцяў. Да, конечно. Ну и вообще против свободы человека. Я рожден Богом, так сказать, на этой земле, свободным человеком. Почему я должен, ну, обязан работать, как говорят с телевизора мне? А тыя маршы недармаедаў, якія плануюцца і ў Гомлі, між іншага, і таксама ў сталіцы, ці людзі маюць пра гэта інфармацыю, калі вы з імі размаўляеце? Большинство, да. Большинство имеет информацию, уточняют только даты. Но есть и такие, ну, на мой взгляд, примерно процентов, наверное, 15-20, которые вот не знали и никаким боком их типа не касается. Вы збіраецеся, я так разумею, на гэты марш? Да. А людзі, з якімі вы размаўляеце, збіраюцца ці ўсё ж такі пад сумневам яшчэ думаюць? Ну, 50 на 50, скажем так. Кто-то подписывается, но как бы активно так просто желает удачи, да, а кто-то именно, я же говорю, предлагает прямо контакты свои дает, чтобы, когда наступит день, сказали и прийти просто хотя бы даже молча там, без всяких бунтов, ну, просто постоять и отстоять свои права. Перадусім вось гэта вельмі важнае слово — адстаяць свае правы, вось з гэтым націскам на свае. Дзякуй вам за гэтую размову. Дзмітрый Сабураў, арганізатар збору подпісаў з Гомлю, маім, спадарства, госцем гарачага каментару пакуль.